Да кожнага студэнта безліч пытанняў. Сёння тут хвалююцца не без падстав. А як інакш, калі свае галоўныя дыпломныя праекты група выпускнікоў кафедры ландшафтнага праектавання інжынернага факультэта Палескага дзяржуніверсітэта прэзентуе не проста членам экзаменацыйнай камісіі, а сапраўдным практыкам-экспертам у сваёй справе. Сярод гасцей патэнцыйныя працадаўцы. Такая традыцыя запрашаць зацікаўленых у кадрах прадстаўнікоў фірм і арганізацый на кафедры з'явілася не так давно і адразу прынесла свае плады. Планирую расширяться, и хотелось бы человека, который больше творчеством занимается, который бы мог придумывать какие-то новые тенденции, новые ландшафты, то есть более такого творчества. Чаще всего нам заказывают это коммерческие организации, которые хотят благоустроить офисные здания в городе Бресте. Прошлый год это был, конечно, самый значимый для нас это был Бересте. То есть была реконструкция к тысячелетию города Бреста, делали реконструкцию, и ряд других коммерческих организаций озеленяли. Пакуль студэнт, але ўжо з працоўным размеркаваннем на руках. Яшчэ адна станоўчая змена. Так тут было не заўсёды. У час станаўлення кафедры знайсці працу для яе першых выпускнікоў было досыць складана. Сёння, калі аб ландшафтных дызайнерах з Палескага ВНУ ведаюць у Беларусі і за яе межамі, з працаўладкаваннем маладых інжынераў стала значна прасцей. Пацверджанне таму размеркаванне сёлетняе. Яно ёсць у кожнага з 13 маладых спецыялістаў. Меня распределили в стройтрест города Солигорска. Меня это место, в принципе, устраивает. Я доволен. Ураджэнец Маларыты Улад Засухін сваю пераддыпломную практыку прайшоў на Малой Раземе. У выніку атрымалася, што вучыўся ў Пінску, працаваць будзе ў Салігорску, а вось дыпломны праект прысвяціў ператварэннем роднага горада, дакладней адзінага ў горадзе парка. Я знаю, какие в нашем парке есть недочеты. А так как я являюсь уже специалистом будущим, мне бы хотелось наш парк как-то реконструировать и благоустроить для, соответственно, местного населения своего города. Дзіцячыя спартыўныя пляцоўкі, фонтан-ратонда і дадатковае азеляненне. Сучасны парк з элементамі барока малады спецыяліст прапануе стварыць ужо сёння. Гэта азначае, што ўжо завтра праектам могуць скарыстацца ў мясцовай ЖКХ. Есть даже такие случаи неоднократные в прошлом и в этом году, когда работодатели сами нам звонят, сами просят отобрать им студентов и присылают заявки. Разные организации, это и проектное бюро. В этом году нам пришла заявка из проектной организации города Солигорска. Пришла заявка еще с Красной Гвоздики из Гомеля. С лесхоза Полесского тоже. Они в прошлом году к нам обращались, и в этом году. В прошлом году дети сами нашли другое место в Беловежской пуще. А в этом году уже 2 студента поехало туда на работу. Што тычыцца здаровай канкурэнцыі, то існуе яна не толькі ў межах Палескай ВНУ. Ужо шмат гадоў запар ландшафтных дызайнераў і архітэктараў рыхтуе яшчэ адна ўстанова краіны – Беларускі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт. Там адпаведная кафедра дзейнічае ў межах лесагаспадарчага факультэта. Менавіта на іх дзейнасць будуць абапірацца ў Палескім універсітэце ў будучым пры стварэнні магістратуры. Тацяна Будаўсаім, Юрый Печар, Александр Дзяшенко, тэлерадыёкампанія «Брест».